І на гасцінцы, і ў мястэчку, і на ўсім так добра знаёмым і якім жа кароткім цяпер шляху ад роднай хаты да свежай ямы ў Лапухах. Добрыя людзі бачылі яе пакутніцкі паход. І ўсім было зразумела, куды і завошта. Свае худыя, так мала ў жыцці цалаваныя рукі яна трымала мазалямі да мазалёў, шаптала свае зусім новыя словы малітвы. У ранішнім святле роднага сонца ясны быў яе твар, хоць па маршчынах міжвольна каціліся слёзы. Яна і тут не думала пра сябе. Дзе ён, яе Васілёк? Чаму не вярнуўся? Як добра, Божа ласкава, што ён не прыйшоў, не прыбег нават і на пажар роднай хаты. Відаць, далёка уже недзе сынок. Відаць, адкапалі такі з азаронкам свае кулямёты. Дзе яны, Уладзік і Сцяпан? Хавай іх, Божа, усіх трох. Адкуль? Дай ім убачыць матчыну магілу. І тут душа яе вярталася да гэтых чужых сыноў, з якімі так моцна зарадніла доля. І яна рабіла адно, яшчэ як мама вучыла, малілася і за сваіх сыноў, і за чужых, і за сябе. Мо хтосьці пакрывіцца зноў на ваенныя тэмы. Навошта трывожыць былое, тым больш маладым? Няпраўда. Хай пішуць вершы, балады, паэмы. Мы права не маем забыцца пра тыя гады. Не сон, не легенда. Вайна — гэта страшная праўда крывавых калецтваў, хвароб і смярцей. Былі ў ёй блакадныя ночы і дні Ленінграда і цяжкія лёсы блакадных дзяцей. Была тая прыстань, з якой адпраўляліся дзеці. У кароткім абдымку краналася шчочка шчака, бо кожны для маці сваёй найдарожшы на свеце сынок-папрыгунчык або шчабятушка дачка. Хвіліна, другая, вада іх павольна раздзеліць. Дзяцей павязуць, застануцца бацькі. О, колькі ў вачах мацярынскіх шчымлівай надзеі! О, колькі трывогі ва ўзмахах апошніх рукі! Дзяцей ратавалі, іх везлі да сонца, да хлеба. І катар маленькі папыхваў у сцюдзёнай вадзе. Ды толькі балтыйскае, шэрае, нізкае неба нібы папярэджвала аб немінучай бядзе. І вось, калі катар схаваўся ў світальным тумане, дакладна зніжаючы свой смертаносны палёт, з'явіўся забойствам людзей апантаны, як чорная птушка, варожы, чужы самалёт. І не зварухнулася жорсткае сэрца пілота, хоць і бачыў чырвоны на белым палотнішчы крыж. І бомбы ён кінуў уніз самалёта. Я кідаў ужо на Варшаву, Сафію, Парыж. І свет захістаўся, і катэр малы захістаўся. Навісла над палубай хвалі злавесная града. І пачулася: «Мама!» І выбухам крык абарваўся. І ўзмок. Усё паглынула вада. Наўтоп здрыгануўся, чародка няясная плямак. І сэрца, і вусны скавала раптоўна жудой. То ж белая плямка звычайных дзіцячых панамак, ліляючы ціхай на прыстані, несла з вадой.